Хочешь покормить коровку? Пробуем ехать вздолж леса. До этой локации, сябры, дорожка непростая. Такого роду каплічак у Беларусі няшмат. Добрага ранку, сябры. Мы ўжо прачнуліся. Цудоўная раніца, сонейка ўжо зышло, птушкі нават пяюць, ветру няма, спакойна. Я прачнуўся дзесьці ў 6:20 яшчэ да ўзыходу сонца, каб крыху пафатаграфаваць узыход. Быў туман над ракою, там над полем. Вось тут вось там далей, дзе рака заварочвае, я бачыў парачку аленяў. Яны мяне таксама заўважылі, як ламануліся праз рэчку вось на другі бераг. Ды і ўвогуле цэлую ноч алені раўлі. Вельмі гучна. Яшчэ нейкая сава прылятала сюды, таксама зусім блізка пачала сваім страшэнным голасам раўці. А яшчэ некую музыку чуў. Тут як бы да населеных пунктаў далекавата, а музыка некая была. І яшчэ так цікава, яна то прыбліжалася, то аддалялася, то гучней станавілася, то цішэй, як бы напрамак свой мяняла. Я не зразумеў, што гэта было. Быццам бы хтосьці хадзіў з нейкай моцнай блютуз-калонкай па лесу, ці па полю там. І музыка яшчэ такая была нейкая клубная, электронная, басы, некая мелодыя такая, як бы цыклічная. Ну, думаю, гэта мне не прыснілася, але нешта дзіўнае было. Кастрык гарыць, вода грэецца, кава зараз прыгатовіцца. Прыемнага нам апетыту. «10 гадзін 36 хвілін, і мы вось толькі сабраліся. Ровары запакованыя. Пакідаем гэтыя цудоўныя віды. Вогнішча затушылі, смецце за сабой прыбралі. На сёння план такі. Едзем спачатку ў Наднёман, потым ва Узду і затым на энергетыкаў. Там садзімся на электрычку і дадому. Прыкладна кілометраў 60 за сёння праедзем. Ну всё, наперад, пагналі. Выязджаем той жа дарожкай, якой сюды і пад'язджалі да Нёмана. Зараз будзем ехаць уздоўж меліяратыўнага канала. Тут не вельмі прыемная сцежка, такая травяністая, але гэта добра, падрыхтуюся да Касперскага, бо заўтра, сябры, я еду на касперскі рэйс Вела 45. Магчыма, яшчэ якіх-небудзь сустрэнем звярушак, аленяў ці касуль. Я сёння парачку бачыў на рэчцы. Яны так спужаліся мяне, рванулі праз рэчку, папёрлі па кустам, аж що трашчала. Але, засняць не атрымалася. Мядзяначку зараз бачылі, праўда, дохлая. Ляжала невялічкая.
Так, а тут, видать, лес пилять, грузять. І він нас не бачить. Бачить? Тут осторожно. Все. Прощемились там. Вось гэтых ласіных мух я не люблю яшчэ больш, чым камароў. Хай лепш камары будуць, чым вось гэтыя ласіныя мухі. Настолькі яны непрыемныя, хоць яны не кусаюць мяне, але залазяць пад адзежу, пад шлём, у воласы. Надакучаюць. Чаго яны чапляюцца? Ветерок. Ого, пастбище. Блин, тут столько коровок. Юлька, давай попробуем проехать. Едь за мной. Не бойся. Не бойся. Мы потихонечку, блин. Не бойся, потихонечку зараз объедем их. Они сами нас боятся, бачишь? Так, ну куди ти йдеш? Ну, постой. Все, проезжаем. Трос не тянет. Это копьяны туда не пошли, осторожно. Це добре, що ти зауважила. Ну, ось трос натягнутий. Хочеш покормить коровку? Тепло на улице. И ночь теплая была, и раніца теплая, и зараз тепло нават. Такое чувание, быццам бы парить крыху. Вось наша дорога, сябры. А по лесу там нельга проехать. Поле узгарана. Так, тут по лесу, магчыма, можно проехать. Глянем. Оп, блин. Так. Ну, стяжиночка якая будет. Так. Блин, ну такое себе на самой справе. Але лепш, чим по полю ехать. Наколькі мы тут сможем ехать? Блин, ну все. Приехали, напевно, уже. Магчыма, тут і была раней дорога, але зараз її нема. Не, праз лес тут ехать не атрымаецца. Там завалы, придется по полю к этому идти. Вот такое бывает, сябры, и довольно часто. Я хочу вам сказать, что полевые стежки могут перепахать. Все, идем. Пробуем ехать вздолж леса, потому что там идти по перепаханному полю складано, ноги проваливаются. Пробираемся. Комары на ходу нападают. Комаров и этих лосиных клешов просто бесконце безліч. Вийшли вже на стежку. Треба зараз витрасти кросовки. А ще я зауважив некие руины там у лесе. Ось там некие руины.
Некие слупочки стаяць. Вось яшчэ руіны. Ну гэта мы набліжаемся да сядзібы Наркевіч-Йодка. Ласіныя мухі не даюць пакоя. Ой, капец. Все, гэта мы ў Наднёман заехалі, сябры. У пачатку 19 стагоддзя Ануфрый Наркевіч-Йодка набыў маёнтак Малышкоўшчына, які раней належаў Радзівілам. Пазней назва змянілася на Наднёман. Пры Атоне Наркевіч-Йодка, сыне Ануфрыя, двухпавярховы бровар быў перабудаваны пад палац. Панскі дом атрымаў рысы неаготыкі і неарэнесансу і выглядаў даволі магутна. Тоўстыя сцены і дзве вежы, шасцігранная і чатырохгранная, надалі яму падабенства да сярэднявечнага замка. Замежныя газеты называлі Якуба Наркевіч-Йодка, сына Атона, электрычным чалавекам і высока шанавалі яго навуковыя дасягненні. Навуковец не проста ішоў у нагу з часам, ён яго апярэджваў, прыводзячы ў захапленне мясцовую і еўрапейскую грамадскасць сваімі адкрыццямі. У Наднёмане ён займаўся не толькі фізікай, але і медыцынай, біялогіяй, музыкай. На адной з вежаў сядзібы Якуб устанавіў некалькі труб, якія пры парывах ветру выдавалі розныя гукі. На тэрыторыі маёнтка ён даследаваў уплыў электрычнасці на рост раслін. Таксама вучоны арганізаваў тут санаторый для лёгачных хворых. Пасля смерці Наркевіча-Йодкі ў 1905 годзе сядзіба пачала прыходзіць у запусценне. Да Другой сусветнай вайны ў будынку размяшчаўся дзіцячы санаторый, але падчас вайны палац быў падарваны і пасля закінуты. На сённяшні дзень ідзе рэстаўрацыя палацавага комплексу на валанцёрскіх пачатках. Гэта выдатны прыклад таго, як прыватная ініцыятыва выратоўвае каштоўную гістарычную спадчыну Беларусі. Тут на тэрыторыі яшчэ мужчына з дзецьмі, яны на роварах прыехалі, некая экскурсія. Мо са школы ці адкуль яны? Віп-месца для Нёмана. Гляньце, які агурчык. Бачылі такія? Это тоже здание? Зараз едем у Пясочнае на магазин. По правым боку школа, а по левым боку магазин. Тое, што нам трэба. График працы. С 8:30 до 16:30 обед, с 13 до 14 выходной, понеделок. На стадионе будем обедать. Выезжаем со стадика. Заезжаем в Узденский район. Выехали с Копыльского. Так, зараз нам направо. И будем ехать некими полями там. На сегодня передавали 20-22 градуса. А это спекотно. Чаго ты гавкаешь? Лянивый собака, нават не погнался за нами. А вот там еще одна. Вот тая погоняя зараз нас.
бачылі? Вось гэта звяруга. Сябры, калі ў вас ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы вось гэты QR-код, альбо прайсці ў апісанне пад відэа і знайсці патрэбныя лічбы. Вялікі дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Рыбакі на канале нешта ловяць. Итак, сябры, заязджаем у вёску Камяное. Як вы думаеце, што цікавага ў гэтай вёсцы? Вось і шыльдачка, геалагічны помнік прыроды рэспубліканскага значэння Валуны Каменскія. Да гэтай лакацыі, сябры, дарожка непростая. Прыходзіцца ехаць папярок баразны. Опа! На ўскраіне вёскі Камяное знаходзіцца археалагічны помнік прыроды Валуны Каменскія. На думку навукоўцаў, валуны прынесены з тэрыторыі Скандынавіі падчас сожскага зледзянення прыкладна 20 000 гадоў таму. Як сцвярджае легенда, раней гэта быў адзін вялікі валун, але Пярун раззлаваўся на волата і раскалоў яго на дзве часткі. З даўніх часоў людзі прыходзілі сюды, каб пакланіцца Богу і прынесці яму ахвяры. Статус геалагічнага помніка прыроды рэспубліканскага значэння Валуны Каменскія набылі ў 1972 годзе і знаходзяцца пад аховай дзяржавы. Гэта самая буйная па памерах група валуноў у Мінскай вобласці. Такое цудоўнае надвор'е, што не хочацца нікуды спяшацца. Мы вось тут правіселі хвілін 30 дакладна. Перакусілі, адпачылі, пафатаграфаваліся. Усё, трэба ехаць далей, сонейка свеціць, ветерок дзьмуе, цудоўны настрой. Наперад, пагналі. А тут, оказывается, збоку яшчэ вось такая больш укатаная сцежка была. А мы по полю ехали. Опа. Заехали в тянистый лесочек. Тут орешник. Березки высокие с левого боку. Орехи есть? Не, спыняться мы не будем глядеть, бо шмат комаров. Яны нас и так добра уже погрызли. Сонейка пригравая, бабочки летают, амаль як летом. Блин, во кольки бабочек. Добрый день. Прямо. Вось, сябры, што я тут хацеў паглядзець у гэтай вёсачцы. У вёсцы Нізок нарадзіўся народны пісьменнік Беларусі. Кандрат Крапіва. Сапраўднае імя Кандрат Кандратавіч Атраховіч.
Беларускі пісьменнік, паэт, сатырык, драматург, перакладчык, грамадскі дзеяч, літаратуразнавец. Зачытаю вам адзін з вершаў гэтага пісьменніка. Крапіва. Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава. А якая? Смех ды годзе. Я пякучка крапіва. Я расту вось тут пад плотам і не так даўно ўзышла, а ўжо многім абармотам рукі-ногі папякла. Хто палез за агуркамі, хай той носіць пухіры. Мяне голымі рукамі асцярожна, брат, бяры. Хто сустрэўся быў са мною, дакранаўся раз ці два, дык той ведае ўжо хто я пякучка крапіва. Як кайфовенька, ехалі по полю, там так горача, нават душнавата, сонейка грэе, а зараз заехалі вось у цяністы такі карыдорчык, едзем па цундоўнай грунтовачцы, і тут так свяжо. Рака Уздзянка. Цікава, ці сплаўляюцца па ёй, а не, на заросшая, наўрад ці па ёй сплаўляюцца на байдарках. Так, і куды гэта мы заязджаем зараз? Я ўжо і забыўся, што ў нас зараз Першамайск. Гэта населены пункт. І тут ёсць цікавыя славутасці. Зараз все паглядзім. Вось, сябры, гляньце, у Першамайску такая вось выстава пад адкрытым небам. Трактары рарытэтныя. Музей тэхнікі. Вось самыя цікавыя экземпляры, гляньце, якія гусенічныя. Зараз падыдзем бліжэй, глянем, што тут пра яго пішуць. Вось, сябры, гляньце. Трактар Т-74, гусенічны цягавога класа. 3 тоны. Харкаўскі трактарны завод. З 1962 года по 1983. Кальвінскі збор у вёсцы Першамайск з'яўляецца унікальным для Беларусі архітэктурна-рэлігійным помнікам абарончага тыпу. Быў пабудаваны ў сярэдзіне 16 стагоддзя адным з першых уладальнікаў маёнтка Кухцічы Мацеем Кавічынскім. Апроч рэлігійных мэт, храм павінен быў паслужыць сховішчам у выпадку патрэбы. Сцены збору дасягалі таўшчыні ў 1,5 метра. Пазней збор асвяцілі як каталіцкі храм, а ў 18 стагоддзі і зусім пераабсталявалі пад магільны склеп. Да былога збору дабудавалі 2 вежкі, ля ўвахода з'явілася званіца. У такім выглядзе склеп прастаяў да 1938 года, а затым на базе маёнтка з'явіўся саўгас Кухцічы, а збор стаў эксплуатавацца як гаспадарчы будынак. Потым храм доўгі час знаходзіўся ў закінутым стане, але, як бачым, дачакаўся рэстаўрацыі. А вось тут побач яшчэ знаходзіцца флігель, адзін, там другі. Так, відаць, і флігель гэты на рэстаўрацыі адзін. Цікава, што з другім. Зараз пад'едзем, глянем. У пасёлку Першамайск некалі размяшчаўся сядзібна-паркавы комплекс Кухцічы, старажытнага шляхецкага роду Завішаў. Сядзібны дом складаўся з галоўнага корпуса і 2 бакавых флігеляў. Побач былі ўзведзены гаспадарчыя пабудовы са свіранамі, стайнямі і вадзяным млыном. Сядзіба ўзводзілася ў першай палове 19 стагоддзя. На жаль, цэнтральная частка пабудовы зусім не захавалася. Сёння ў Першамайску можна ўбачыць толькі бакавыя флігелі сядзібы і некаторыя гаспадарчыя пабудовы. На магазин за мінералачкай. Ну все, зараз будем ехаць у напрамку Узды. Ну і пасля Узды ўжо будем ехаць на энергетыкаў. Я кажу, хутка павінны тут будуць асфальт пакласці. От Першамайска до Узды. Давно пора. А Юлька каже, а глянь, вон уже положили. И правда, одна полоса уже. А не одна. Тут одна, а там она уже цалком дорога асфальтованная. Черный асфальт. Зараз будем ехать, кайфовать. Залетаем на асфальт. Ух!
вы поняли, где мы зараз. На уздзенскіх могілках захаваўся адзін з самых арыгінальных помнікаў беларускай архітэктуры – капліца-пахавальня роду Завішаў. Пабудаваны магільны склеп у форме піраміды быў ці то ў самым пачатку 19 стагоддзя, ці то ў яго канцы, але гэтая недакладнасць ніколькі не памяншае цікавасць як турыстаў, так і гісторыкаў. Яе незвычайная форма хутчэй за ўсё абумоўлена тым, што Завішы бывалі ў экспедыцыі ў Егіпце і захапляліся археалогіяй. У магільным склепе было два ўзроўні. Верхні, таемны пакой прызначаўся для малітваў, ніжні выкарыстоўваўся як склеп. Тут раней налічвалася 3 шэрагі пахаванняў. Нішы ў сценах даўно ўскрытыя, пахаванняў не засталося. Такога роду каплічак у Беларусі няшмат. Я маю на ўвазе форму. Цікава, гэта тут былі вокны нейкія ці вентыляцыя? Альбо гэта для акустыкі зроблена? Я памятаю, што тут стаяла жарнаво, вось яно на месцы і засталося. Ужо бярозкі і нават сасна вон пачала расці. Вось такая незвычайная, нетыпічная для Беларусі каплічка. Сябры, я тут ужо другі раз. Як вам, сябры, скажыце, ці бывалі вы тут, ці ведалі пра такую каплічку? Зараз яшчэ пакатаемся крыху па самой узде. Гэта раней быў касцёл. Так, а потым тут яшчэ быў сельскі клуб. На клуб? А зараз невядома што. Гэта стары будыначак. Гэта таксама стары будыначак. Царква. Зачыненая. Катаемся па узде. Разглядаем город. Усім уздзянцанам привет. Усім уздзенцам привет. Усім уздзенцам прывітанне. Як вас клічуць? Тых, хто жыве ва ўзде? Уздзенцы? Уздзенчане? Як правильно? Вырашылі мы ва ўзде у кафе не ісці, а сходзім у энергетыку. Там ужо якраз і апетыт нагуляецца. Не толькі кавы вып'ем, але і паабедаем, павячэраем уже, можна сказаць. Раней тут школа была. У гэтым будынку раней была школа. Нам 20 километров. 20 километров. Ну, думаю, хутенько долетим. Тут весь час по дороге, по асфальту, по трассе с автомобилями. Тое, что не вельми подобаецца, але тут вариантов особо нема. Да и хочется уже хутчэй дадому. Нападарожнічаліся. Знайшлі велодорожку ва ўзде. Даволі добрую, але она коротенькая. Тут новый райончик, видать, нейкі
Вось мы і ў энергетыку, сябры. Взяли з сабой бургер і картошка фры, кава. Все, наше цудоўнае падарожжа скончылася. Дзякуй вялікі ўсім, што глядзелі. Пішыце вашы каментары, ставьте падабайкі. Пока і до новых сустрэч.